Салют, салют. Ось такий монстр, який видрав з дерева. Вельми великий бык обламав рога. Ну что, знайшов і я рога. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Мусі 9 есть. Да, сапраўды моцны рог. Зараз покажу. Вага не ведаю і не скажу, але паростков. Еще раз полічим. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 маленький. Ось гэта сапраўды дзіва. Ой, стану на колени. Вага у яго таксама суперска. Дивіться. Вага просто супер. Дивіться, який рог. У мяне нема слов. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну 9 100% таких. Так, вось гэта я разумею. Мне подарунок на сёння. Моц, просто моц. Вы не уяўляеце, якія ў мяне эмоцыі. Вось гэтак стаю на коленях. Гэтага змылка возьмем, положим. 4 кіля з нечым, 100%. Ну, гэта, канешне, рог. Ну як? На болей парасткаў я яшчэ не знаходзіў. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, да. Але огонь. Просто нема слов. Вось гэту ражыску. Бяжым дзівіцца да пары. Потым яшчэ зраблю агляд.